Алесь Ставер. «Скрыпка і бубен». Пімену Панчанку. Чытае Надзея Рыгораўна Шылько. Па гасцінцы, міма клёнаў, пранясло аўтакалону. З песняй, музыкай і смехам сам шафёр у сваты ехаў. З гулам, гоманам вясёлым шпарка ўехалі ў пасёлак. І ля хаты, што пад вязам, прыпыніліся адразу. Скрыпка гучна стала весці: «Будзем піць і будзем есці, будзем піць і будзем есці». Бубен біў у добрым гудзе: «Будзем бачыць, што там будзе, будзем бачыць, што там будзе». Сумных між гасцей нікога. Што ж, за хлопца ўдалога пойдзе кожная з ахвотай. Маці стрэціла ў варотах: «Ох, бяда, дачушка учора з'ехала да цёткі ў горад». Засумеліся ўсе госці, ускіпеў жаніх ад злосці. Струны скрыпкі так запелі: «Не пілі мы і не елі, не пілі мы і не елі». Бубен біў у сумным годзе: «Я так думаў, што так будзе, я так думаў, што так будзе». Хто зманіў, хто звёў дзяўчыну? Счуў жаніх праз дзень прычыну. Зганьбавала яго Люба. Быў ён з ёй нібыта грубы, за рулём замнога чахне, не бензінам часам пахне, ды ўжо і зух ён быў задужа, мог бы стаць нядобрым мужам. Скрыпка горка галасіла: «Шчасце дзеўчына ўпусціла, шчасце дзеўчына ўпусціла». Бубен біў у злосным гудзе: «Там, дзе ты, дык гэтак будзе, там, дзе ты, дык гэтак будзе».